Ці назавеце вы галоўны рок-гурт у гісторыі Беларусі? Складана, праўда? Шмат варыянтаў, але сярод іх, безумоўна, будзе вось гэты НРМ. Яны сталі сімвалам пакалення і спявалі песні, якія вы пазнаеце з 2 нот. На іх рабілі каверы краскі, нестандартны варыянт. А кліпы круцілі па БТ. Яны спявалі на магутных акцыях пратэсту і выдавалі пашпарты неіснуючай дзяржавы, апраналіся ў Хьюга Босс і лічыліся рок-каралямі. Сёння я прынёс вам сапраўднае кіно пра гурт НРМ. Гатовыя? Тады пачынаем. 12 студзеня 1995 года у альтэрнатыўным тэатры праводзіцца першая ў гісторыі незалежнай Беларусі музычная прэмія «Рок-каранацыя». На яе збіраюцца ўсе варацілы беларускага шоу-бізнесу. І з гэтай нагоды арганізатары накрываюць магутны фуршэт. На сталах асятрына, ікра, гарэлка «Абсалют» і іншыя сімвалы багатага жыцця. Галоўны прыз таго года забірае гурт «Крама». Дачакаўшыся абвесткі, усе адразу бягуць да сталоў з далікатэсамі і ігнаруюць гістарычны момант. Які? Менавіта ў гэты час на сцэну выходзіць малады, але вельмі блатны гурт. Чаму блатны? Таму што не кожны калектыў можа дамовіцца пра свой першы выступ на такой багатай прэміі. Хлопцы выконваюць 3 песні, але амаль ніхто не звяртае на іх увагі. Усе занятыя фуршэтам. Галодныя і стомленыя музыканты сыходзяць са сцэны, але на сталах да таго моманту застаўся ўжо хіба толькі хлеб. Так прайшоў першы ў гісторыі выступ гурта НРМ. Як маладыя музыкі трапілі на гэтае ўрачыстае мерапрыемства? Для адказу на гэтае пытанне трэба крыху адматаць і вярнуцца ў часы панавання мроі гурта, які называлі галоўным на беларускай рок-сцэне. Але давайте я перадам слова самім удзельнікам тых падзей. Нас занесло такі неўласцівы нам раней зусім, просто хард-хэві такі. Досыць абмежаваны жанр, такіх жорсткіх межах, за якія выйсці практычна немагчыма. Так смешна выглядалі, я в гэтых банданах, такія валасы, там вакаліст скача, як Дэйв Лерот, но камплекцыя не дазваляе, он як нейкі конік атрымліваецца, ці павук нейкі там скача на этой сцэне. Гераічна іграюць гітарысты. Нам такая ўлада не трэба 100 гадоў, бо мы з табой піраты і палуба наш дом. Гэта працягвалася, гады 3, напэўна. Ясна, што папулярнасць у публікі сильна ўпала, тэксты з майстэрствам без натхнення. Як это часто бывае ў хард-рок гурту. Як у складзе гурта апынуўся Піт Паллоў? Цікавая гісторыя, і ў кожнага з удзельнікаў калектыву ёсць свая версія. Справа ў тым, што тады Паллоў ужо год не граў у гурце і займаўся бізнесам. Вазіў прадаваць у Маскву тэлевізары «Гарызонт», але ў тусоўку яго цягнула. Ну дык вось. Паллоў быў упэўнены, што Вольскі запрыкмеціў яго на фестывалі «Тры колеры» ў 91 годзе. Я быў такі заўважны, малады перспектыўны гітарыст. Я граў у «Полтергейсце», хадзіў ужо ў якасці такога умелага музыканта на чужыя рэпетыцыі, з'яўляўся. Я думаў, што Лявон пра мяне нешта ведае, што ён мяне бачыў на сцэне, таму што мы гралі некалькі разоў у адных і тых жа фестывалях. Я граў у гэтым «Полтергейсце», і мяне можна было заўважыць. Але як высвятляецца з кнігі, якая была потым напісана, высвятляецца, што он проста запытаўся пра мяне у Паганіні. Чувак патлатенькі, ён нармальны гітарыст. І Паганіні сказаў, што да, вельмі класны. І гэта быў вялікі аванс. Таму што я разумею, што я тады не быў вельмі класны. Што я мог граць нейкі матэрыял, вывучаны, але быць гітарыстам у тым разуменні, як я зараз разумею, я тады проста не мог. Тым не менш, мяне запрасілі в адзін з 3 лепшых гуртоў краіны. Это тое самае, каб мяне запрасілі ў гурт «Металіка». Прыкладна тое ж самае. Ну і потым там атрымалася так, што у нас іграў Віктор Смольскі. На нашыя канцэрты з ягоным удзелам прыходзілі проста гітарысты паглядзець, як цяпер можна іграць. Бо ён валодаў рознымі відэашколамі, якія недасяжныя былі шмат каму з гітарыстаў. Потым Смольскі было ясна, што нас не затрымаць так ужо надоўга, бо ён хацеў рабіць кар'еру ў Нямецчыне. І ён паехаў. Так атрымалася, што я чамусьці узяў абсалютна не думаючы, глядзеў, што за сцэнай стаіць такі хлопчык доўгімі валасамі. Запытаўся аднаго знаёмага басіста, быў такі Паганіні Олег. Я его запытаўся, хто гэта такі? Это гітарыст нейкі?
И он говорит, так, это гитарист, он играет в гурте таким и таким. И он, в принципе, все умеет играть, только он не умеет компоновать. То бок он завсёды говорит, что он не умеет ствараць там композицию, але он сыграет то, что вы скажете. Ну, я без выйсцёвасці, хотя можно, вот смешно, можно было просто паузу зрабіць, пошукать человека. Я подумал, ну вот давай возьмем гэта и послухаем его. Это был Пит Павлов, и он пришел на репетицию, сыграл, и мы одразу после этого, ну не, это, конечно, после Смольского, это просто... Тым не меней, чамусьці ён пачаў прыходзіць на рэпетыцыю, мы пачалі з ім штосьці спрабаваць рабіць нейкі матэрыял. Матэрыял будет увесь правальны цалкам, але тады раз на месяцы 3 заўсёды было нейкае запрашэнне нешта зграць у нейкай салянцы, у нейкім фестывалі. Всё ж такі это былі гады свабоды. Яшчэ пастаянна нешта адбывалася. Ну і мы паігралі вот з ім, і гэта было, безумоўна, такое моцная страта якасці. Гісторыя з мрояй цягнулася яшчэ прыкладна год. Выступалі на фестывалях, хадзілі на тэлебачанне і паступова пераўтвараліся ў беларускі Guns N' Roses. Сёння рана, заўтра позна. Сёння промні, заўтра цень. Што самае цікавае, нікому з удзельнікаў гурта гэта не падабалася, асабліва Вольскаму. Я працаваў на 8 канале, вяшчаў тады ў Менску на тых хвалях, што зараз СТВ, вёў праграму «Квадракола». У той час канал штодзень паказваў рок па вакацыях 94, і аднойчы я гэта ўбачыў. І як паглядзеў на мрою, мне стала непрыемна, настолькі неэнергетычна і страшна гэта было. Незразумелыя людзі спяваюць гаўно, намагаюцца быць падобнымі да Guns N' Roses. Мяне ўсё не задавальняла. Клавішы, да якіх я прывязаны, ненатуральна гераічныя рухі музыкантаў. І калі са Смольскім яно хаця б гучала пераканаўча, то з Пітам не гучала нават. А тут яшчэ Алезіс пачаў увогуле мерзотна граць. Канец мроі акурат пачаўся з таго, што Алезіса Дземідовіча паспрабавалі звольніць з гурта. Прычым зрабіў гэта Піт Павлов. Як я зараз разумею, маё ўваходжанне ў калектыў было пачаткам канца. Я, не разумеючы ніякіх падыходаў, крыніцаў, ідэалагічных і сяброўскіх адносінаў, пачаў ператвараць калектыў у свой уласны. Мне здавалася, я ведаю, што трэба рабіць. Пачаліся пошукі, хто ж вінаваты, што вот мы вот такія вот зрабіліся. І на адной рэпетыцыі мы вырашылі, што вінаваты бубнач. Што гэта... Тым болей, што ён граў просто на той час, і ён граў кепска. Бо яму это... Ён творчы чалавек, мы разам его вучыліся ў мастацкай вучэльні. Ён, калі гарыць чымсьці, ён будзе граць лепей, калі ён вось так, все такое шэранька, ён так сабе граў, шчыра кажучы. Ну і вырашылі, все, мы яго звальняем. І вырашыў гэта чамусьці Піт Павлов і Юрай Слаўкоў. На што я сказаў, што все, проект ставится на паузу, а хутчэй за ўсё зачыняецца гэты, і мне трэба падумаць, што рабіць далей. А далей мы пачалі з Алезісам хадзіць па горадзе, думаць, як нам гэта все выправіць і паставіць на іншыя рэйкі. Безумоўна, я быў ініцыятар, но я яго взяў, мне трэба было, каб, ну, яго ж, ён жа пацярпелы, тыпу. Вот его хотели выгнать, як это бацьку заснавальніка выганяюць, а і выганяе хто год таму толькі прыйшоў. Так скончылася мроя і пачалася зусім іншая гісторыя. Маладога і яшчэ безназоўнага гурта. Мянялася палітычная сітуацыя ў Беларусі, і свабода незалежнай краіны імкліва мянялася на лукашэнкаўскі таталітарны рэжым. Мяняўся сусветны музычны ландшафт, і замест напамажаных глэм-гуртоў пачалі з'яўляцца дэпрэсіўныя гранжавыя героі. Усё гэта, безумоўна, ўплывала на настроі і густы беларускіх творцаў. Гэта быў крызіс жанра. У хард-рока быў відавочны крызіс. Все мы ведаем, ну, тыя, хто цікавіцца музыкай, што гэты крызіс завяршыўся. Гэтая музыка завяршылася з'яўленнем Нірваны. Просто вот з'явілася Нірвана, і гэтыя гурты в ласінах, з жаночымі фрызурамі, з макіяжам вось з гэтым, гэтыя гурты зніклі. Іх просто больш няма. І з'явіліся гурты новай генерацыі, Нірвана, Alice in Chains. І вось гэтая змена адбылася і з нашым гуртом, толькі ўнутры гурта. Вольскі пачаў абмяркоўваць з Ляўковым новы праект. Паступова да іх далучыўся Алезіс, а на гітару запрасілі зусім маладога хлопчыка Сашу, увогуле з іншай тусоўкі. Апошнім у новым гурце апынуўся Павлов. Менавіта ў 5 хлопцы пачалі рэпетаваць. Взялі это хлопчыка маладога, но ён доўга не пратрымаўся. Все ж таки для яго мы былі такі стараваты ў той час, смешна сказаць. Але ён некалькі рыфаў дагэтуль застаюцца. Это цалкам гармонія і рыфы ў песні «Трактар».
уставки а-ля Хендрикс у песни «Где твое слово». Мне было 26 год, ці 27. Нас называли весь час динозавры белорусского рока, рок-легенды. Мы довольно часто бывали в телевизоре и отчували на себе цяжар нейкай гадоў таких, что мы уже старые люди, якія носим на себе цяжар вось гэтых стагоддзяў. А нам было, мне 26-27, значит, хлопцам 29-30 было. То бок это вельмі маладыя люди. Але вось гэта ўражанне, што мы ўжо такія замшэлыя, пабітыя жыццём музыкі, яно прысутнічала. І вось гэты маладзейшы за нас Саша малодшы, ён выглядаў як носьбіт нейкай новай музычнай плыні. Гітарыст Саша вельмі хутка адваліўся, проста перастаў прыходзіць на рэпетыцыі. А гітару ў рукі ўзяў Лявон Вольскі. На гэты конт ёсць вельмі смешная цытата Юрася Лялкова з кнігі «Іх мроя, іх НРМ». Мы выгналі клавішніка і ўзялі гітарыста, які не ўмеў граць на гітары. Прозвішча ў абодвух было Вольскі. А потым Лявон прыцягнуў этого монстра, гітару Вені. Яна была самаробная, зроблена Веням. Карацей, это был такі абрубак, і там каб была лепшая раўнавага, кудысьці заліт волава, каб яна просто лепей вісела. І на ёй граць, я называю такія гітары артапедычнымі. Яна выпраўляе не толькі прыкус, а і пласкастопие выпраўляе такая гітара. Яна просто цалкам мяняе асобу. Пасля грання на такой гітары ты ходзіш такое нейкае. Але Лявон пачынаў вучыцца практычна з нуля. І ўжо праз год НРМ паказалі свой першы альбом «Ла-ла-ла-ла-ла». Ён пісаўся ў складаны час. Да ўлады ўжо прыйшоў Лукашенко, і шмат якія песні на альбоме былі рэфлексіяй. Пісалі матэрыял на заводзе «Агат» у новенькай студыі, якую праспансавала культавая фірма Дайнова. І вось што атрымалася ў выніку. Першы альбом пісаўся зусім як бы ўсляпую, інтуітыўна, зусім это як можна параўнаць з першымі песнямі Мроі нават. Толькі што мы там кінулі эту заведзёнку пісаць калектыўныя тэксты, бо это зусім дзяцінства. Пісалі я і Дземідовіч, там частку я, частку ён музыкі пісаў на ягоныя тэксты. Але гэта было, мы не ведалі, куды мы ідзем. Мы разумелі, што трэба іграць альтэрнатыўную музыку, нейкі індэпендэнт. Это можа быць цяжка, можа быць зусім не цяжка, можа быць так, можа быць так. І в альбоме это все як бы пераплялося, там розныя стылі. Але там яшчэ няма гэтай такой антылукашэнкаўскай, вось гэтай тагачаснай РБ ноткі так адкрыта. Хіба што бывай, таму што таксама ўжо тады вельмі шмат хто задумаўся пра іміграцыю, бо што тут цяпер, паглядзі, што робіцца. Гэта гучала як просто такой. А яшчэ ж людзі не ведалі гэтых песен, выходзяць знаёмыя музыкі, і замест таго, каб граць краіну крывавых дажджоў ці там, нешта такое, ён яшчэ вернецца, пачынаюць граць нешта такое. Я тады яшчэ эксперыментаваў з атанальнымі вось гэтымі гукамі са слайдам. Вот памятаеце песню «Бацька», напэўна, самая характэрная. Там я зацягваў этот слайд. Я ніколі не думаў пра ноту. Я менавіта слухаў, куды я зацягну яго, каб максімальна атанальна гэта гучала. Вось я такого гука шукаў інтуітыўна. Я не граў нейкую партыю, нейкай партыі не было. Яно стваралася вось в гэты момант. Мы выкарыстоўвалі высакаякасныя касеты ДДК, якія, аднак, мелі адну хібу. Стужка ў іх была нармальная, фірмовая, з Нямецчыны. А вось каробачкі, такое ўражанне ў нейкім Кітаі рабіліся, бо касеты пастаянна прабуксоўвалі, стужка няроўна цягнулася. І таму на ўсіх трох альбомах гук месцамі плавае. Ужо ў наступным годзе на рок-каранацыі НРМ атрымаюць сваю першую ўзнагароду за лепшы тэкст у песні «Бывай», хіба галоўным хіце на «Ла-ла-ла-ла-ла». Песня «Бывай» адлюстраванне гэткіх уцякацкіх настрояў лукашэнкаўскай Беларусі. Прычым уцякаць можна было не толькі за мяжу. Уцякалі і уцякаюць у свае думкі, у работу, у п'янства, у вар'яцтва. Таму «Бывай, мой родны край» — гэта сучаснае развітанне з радзімай, з свабодай, нармальнай, менавіта тваёй краіны.
ствараўся праект, калі ён прыйшоў да ўлады. Вот акурат ён улетку прыйшоў, дзесьці ў сярэдзіне восені пачаліся гэтыя працэсы смроі. І это таксама падштурхнуў, бо трэба ўлічыць той кантэкст, бо ўся творчая інтэлігенцыя была ў жалобе глыбокай. Бо, напрыклад, это было адразу відаць. Для мяне адразу было відаць, што за чалавек прыйшоў. І што это хутчэй за ўсё не адчэпіцца і будзе зубамі і пальцамі, там, і пазногцямі усім трымацца. З прыходам пачаліся такія всякія захопы будынкаў, там, всякія непрыемныя рэчы. Асабліва гэта было відаць творчым людзям. Все знаходзіліся ў вельмі такім стане глыбокай фрустрацыі. І хацелася неяк даць нейкі адпор этаму ўсяму, што адбываецца. І вось яно так супала, што пачатак НРМ і вось гэта жаданне даць адпор агрэсару творчай, оно неяк вот злілося в адно. Коммунисты, монархисты, национал-социалисты, гуманисты, экстремисты. В гурце «Мроя» я спрабаваў быць стандартным хард-рокавым гітарыстам з вышэйшай паліцы, просто Віцем Смольскім ці там Нуно Бетенкуртам. То в гурце НРМ адразу была створана цалкам іншая атмасфера. Ну, прынамсі, я рабіў нешта, чаго я ніколі не чуў ні ў каго і ніколі не бачыў. Вось эта дзіўная партыя гітары в песне «Нация, нация», такая долбёжка на одной струне. Але гэта была толькі размінка перад сапраўдным выбухам. Ужо ў 1996 годзе НРМ выпускае класічны альбом «Одзерыдзідзіна», які моментальна прыносіць гурту статус культавага. Якім чынам? Зараз я вам усё раскажу. Але спачатку будзе важная вестачка. Сябры, я прынёс вам важныя навіны. Ужо 16 кастрычніка у Беларусі выступіць гурт Na'Vi Band. Нечакана, праўда? Як гэта магчыма? А вось як. У 20:00 па Менску на канале Sepultura Alive адбудзецца онлайн-канцэрт вашага любімага гурта. Можна будзе глядзець, слухаць і задаваць пытанні рабятам. Можаце зрабіць гэта бясплатна, а можаце набыць вось тут сімвалічны квіток і падтрымаць музыкантаў і каманду праекта. Ведаю, што Na'Vi Band рыхтуюць вельмі шмат цікавостак і вам дакладна спадабаецца. Таму шукайце спасылку на канал у апісанні гэтага відэа, подписывайтеся і рыхтуйцеся. Сустракаемся 16 кастрычніка. Чакаю усіх. Вы, напэўна, ламаеце сабе галаву дзіўнай назвай гэтага альбома. Што такое «Одзерыдзідзіна»? Адкуль узялася гэтае слова? Ніколі не паверыце. Але ўся справа ў Чэхіі і мясцовай дзіцячай песні, якую аднойчы паказала Лявону і Алезе сваіх сяброўка з мастацкага вучылішча. Тэкст там быў вось такі. Как-то на опушке собрались подружки. Песни распевали, вторит им кукушка. Ку-ку, ку-ку, ла-ла-ла, одзерыдзідзіна. Смешна, правда? Але яшчэ больш смешна атрымаўся кліп на гэтую песню. Я ўжо распавядаў вам пра Анатоля Вечара, які ў той час рабіў вельмі шмат кліпаў для беларускіх музыкантаў. Одзерыдзідзіна, адзін з іх, сам Вечар, сцвярджае, што менавіта дзякуючы гэтаму відэа НРМ сталі папулярнымі. І ў гэтым ёсць рацыянальнае зерне, бо кліп пракруцілі па БТ 36 разоў. Калі яму падабаўся матэрыял, то ён рабіў добра. Калі проста его прасілі там нейкі, ну, шмат жа было гуртоў, і шмат трэба было, яму таксама трэба было штотыдзень там нешта выпускаць, то так і атрымлівалася, што, ну, так, сярэдне. Одзерыдзідзіна яму спадабалась, ён дамовіўся з гэтым, з Кавалёвым, які працаваў у 7-й бальніцы. Это дом маці і дзіцяці, здаецца, зараз называецца. І мы там у гэтых сутарэннях, на гэтых каталках ездзілі. Уначы быў, безумоўна, непрацоўны час. Ну, яшчэ на вуліцах падздымалі потым. Было проста выйсці на праспект, выходзіць аператар, і мы ідзем па падзяляльнай этой суцэльнай, ён нас здымае, машыну еду, все нормально, ніхто ні міліцыі, ні гаі, ніхто не спыняў. Адгалоскі дэмакратыі. Яшчэ не было такого. Зараз бы мы выйшлі тут. Безумоўна, Толік вельмі вялікі ўнёсак зрабіў гэта развіццё. Адно, што потым все, як заўсёды, у Беларусі, ну, сышло як бы ў балота, это боўць і знікла. Але на той час, ну, пазнаваць пачалі пасля гэтых кліпаў.
Напэўна, самы лепшы быў кліп на чыстую светлую, дзе мы перапрануліся ў жаночую вопратку, потому што ён больш-менш мастацка цэлы. Ён расказваў нейкую сваю гісторыю. Сам вось гэты вайб перапранання, ну, у ім было шмат энергіі. Вось. Дзякуючы гэтым кліпам, дзякуючы таму, што нас запрашалі як каментатараў в праграмы «Акалада» і «Абібок». Памятаю, што мяне пачалі запрашаць в ток-шоу як эксперта па розных пытаннях. Пра снід, пра сям'ю, нешта такое. І потым я ўжо памятаю, што я не мог уже ісці па цэнтры, мяне пазнавалі людзі. Яны ўжо не ведалі, хто это. Досыць часта было такое, што я с тобой служил, я с тобой сидел. Такое. Менты весь час такое з'яўлялася. Я вас аднекуль ведаю, вось такое было. Тыя, хто хадзілі на канцэрты, яны дакладна ведалі адкуль, а все астатнія просто... Тады ж тэлевізор был не той, што зараз. Ён просто фонава гарэў увесь час, і на нас все глядзелі. Але не толькі ў гэтым справа. На альбоме сапраўды шмат песень, якія сталі культавымі. Адчайная, дэпрэсіўная песня падземных жыхароў з метафарычным і пранізлівым тэкстам і выбуховым прыпевам. Ці хітовая і сумная лепей не будзе. Але самы магутны нумар на альбоме – гэта партызанская. Песня, якая стала візітоўкай НРМ і сімвалам пратэсных акцый. На той час партызанская тэма, она знікла абсалютна адусюль, просто надзейна. Для незалежнай прэсы быў шанец расплюшчыць народу вочы на некаторыя рэчы, якія адбываліся раней, якія гераізаваліся падчас Савецкага Саюзу. Беларусь, партызанская рэспубліка. І потым выйшлі цэлыя кнігі пра партызанскі рух беларускі. Што это было некалькі розных рухаў. Як вы ведаеце, нават палілі вёскі партызаны, і розныя былі партызаны. Народ быў такі, і гэтая тэма проста сарамліва замоўчвалася. Як калісьці Сталін, вот партызанка як бы абсалютна знікла адусюль. І калі я вырашыў, мы зробім такую паралельную, што мы ж партызаны, і ёсць партызаны. Мы прэзентавалі на радыё 101 і 2, я памятаю. І Жанна Літвіна мне сказала, што за лесныя краты. Мяне за это, я кажу, браты, яшчэ горш, лесныя браты, ты што? Нічого, ніхто не заважыў, насамрэч, у этэры, калі прагучала этой песні. Як приходили к нам партизаны, гомонили носы поляны, гомонили носы поляны, як приходили к нам партизаны. Это был такі мой творчы, партызанка і была. Потому что это, калі параллели, там можно читать все в этом тексте. А для официальных, например, нормально партизаны. Беларусь, партизанская республика. Протестаў таких не было. Былі дазволеныя акцыі. Нам дазвалялі граць у лепшых месцах горада. Вось, напрыклад, для помніка Янкі Купалы. Ёсць фоткі, і там так на вока 2-3 тысячи людзей стаіць. Колькі влезла, столькі і стаіць. Такіх канцэртаў іх не было шмат. Іх было 2-3 на год. Але, канешне, гэта былі вельмі такія моцныя, заўважныя рэчы. І адразу на нас абрынулася такая сур'ёзная папулярнасць. Таму што вось гэтыя альбомы, пачынаючы ад Адзірадзідзіны, яны разыходзіліся шырока. І мы сталі вельмі папулярным гуртом і вельмі модным. У той час Беларусь ужо пакутавала ад цэнзуры і самацэнзуры. Сталыя ўдзельнікі палітычных акцый НРМ і іх партызанская ўжо тады палохалі людзей па-за палітыкай. І вось так здарылася яшчэ адна неспадзяванка на рок-каранацыі.
Гэта быў год, калі карнавалі ляпісаў. Там нейкія кветкі на сцэне былі, дамы з доўгімі нагамі, спроба зрабіць найгоршага гатунку нейкія авацыі расейскія. Цыбін, арганізатар каранацыі, баяўся. Ён разумеў, што песня года трэба аддаваць НРМ і аддаваць яе партызанскай. Бо ў ляпіса не было такога звыжгіта. Адно, што ты Раксана, я Бабаян. Што вырашыў арганізатар рок-каранацыі? Па-першае, выбіраць песню году з дапамогай шумамеру. Па-другое, не ўключаць у спіс намінантаў партызанскую. Як гэта? А вось так. Хлопцам з НРМ прапанавалі заіграць народную «Мела мама тры сыночкі», але ўсё пайшло не так. Юра Цыбін, адзін з арганізатараў каранацыі, сказаў, што вось зараз будзе прыз глядацкіх сімпатый, вы павінны сыграць кавер народнай песні «Мела мамка тры сыночкі». І паколькі яна бескрыўдная і народная, то Юра сказаў, вось вы будете граць яе, вось гэта. Перад выхадам я сказаў, не, мы будзем граць не яму, не Цыбіну. Я сказаў музыкам, мы зграем партызанскую. Ну, давай. И мы вышли и грымнули эту партизанскую. Ясно, что мы выиграли по шумомеры приз глядацких симпатий. Это для нас серьезный был такие, серьезная перемога, можно сказать. Но Юра не размовлял некоторый час со мной после этого, потому что это была подстава такая чистейшей воды. И я памятаю, Юра Цыбін, такі з белым тварам, што ж вы робіце, што ж вы без ножа режаце. І ён перапісваў гэты дыплом, які ўжо быў загатоўлены. Вырашалі все это па шумамеры. Ну, як я разумею, яны ўжо все придумалі. Але на маё вуха шумамер наш перамог, дакладна, што мы, нас вельмі добра прымалі. Магчыма, проста хацелі паказаць, што, нягледзячы на тое, што ляпіс вельмі папулярны, што вось нашы любімцы. Ну і вось мы сыгралі партызанскую, яе паказалі БТ як пераможцу. Гучыць смешна, але адразу пасля гэтай падзеі выйшаў першы The Best гурта. Так, 2 альбомы і афіцыйны The Best. Была такая вар'яцкая ідэя Жекі Калмыкова, прадюсера ляпіса, які намі таксама крыху займаўся. Давайте зробім складанку з 2 альбомаў. У нас всяго 2. А мы зробім складанку і зробім канцэрт і будем прадаваць касеты. А я выпушчу касеты. Вокладка чорная, на ім там напісана все. Ну, классно, мы зробили, скомпилировали, не памятаю, по-дурацкую, там закидали все это, просто в братскую могилу. Выпустили, и мы ранее там не играли. Был такие, это по-разному называлось, альтернатива, А-клуб, резервация. На территории столовки студентской на улице Бяды, там были студентские интернаты. Существовала такая кропка, мы ранее там не играли. И тут это был первый концерт. Организаторы этого клуба, они по своих неких раскидывали там повсюль, по институтах, по академиях, университетах флайеры, там вешали на дошки объявы. И была полная заля. Под этот концерт я, нарешті, изменил имидж кардинально. Я зробив себе каре, осветлю волосы, набыл такую альтернативную кашулю. И вот мы вышли, ну и публика, конечно, шалела вельми так серьезно, ну и мы сами поводились, уже не так, как, ну, просто треба ведать, что умро, и ты стоишь привязан до клавиши, и так особливо ничего себе не дозволяешь. Ну, тут мы так само падали, уже там что-то на колени, там выходили. И это был такі пераломны, так, сапраўды. На вось гэтай прэзентацыі сфармавалася іншае гучанне, іншыя паводзіны. Гэта быў пераломны момант. Усе калбасіліся на сцэне. Публіка паводзіла сябе так, што Памідораў падышоў пасля канцэрта і сказаў: гэта быў Лондан. Пачалася не толькі сапраўдная папулярнасць, але і першая забарона і цэнзура. У 1997 годзе НРМ прыехалі ў гародню кінатэатр «Космас» і не паспелі як след пачаць выступ, як у зале выключылі святло. Градзенскія анархісты былі не дужа здаволеныя. Пачаўся сапраўдны пагром. Яшчэ адзін выпадак быў на фестывалі «Магутны Божа». Там была такая акция, мусила быть на Open Air. Сценка такая стояла каля хімвалакна, Дома культуры. Рок-музыканты Беларусі на сустрэч фестывалю «Магутны Божа» называлася неяк так. І мы выйшлі уже на чэк. Тут прыехаў Сумараў, мясцовы босс мясцовай мафіі гароканкановскай. І сказаў: не, это не может адбывацца. Все организаторы этого «Магутного Божа» там: як это так? У нас же запланировано все. Нет. Дайте мне текст этой гурто, и, может быть, праз 2 дні, хай они сидят в готеле, я проанализую. Ну, як звичайно, нічим это не скончилось, мы поехали до хаты праз 2 дні. Але это была адзін із забароненых на той час. Але па-сапраўднаму пераломны момант пачаўся вось з гэтай песні, бадай першага суперхіта НРМ. Подыми мяне понад землёю, подыми мяне ў светлый абшар, подыми мяне над вішнёю, подыми мяне паветраны шар. Паветраны шар
напісаўся выпадкова і на яго не было асаблівых спадзяванняў. Справа была ў тым, што Дайнова была ўжо не такой прыбытковай кампаніяй і займацца мецэнацтвам больш не магла. НРМ пагналі Загату, і гурт рэпетаваў у нейкіх закінутых памяшканнях радыё 101,2 FM. І задача была пасля «Дзерадзядзіны» не зрабіць слабейшы альбом. На мой погляд, все ж таки «Пашпарт» слабейшы альбом музычна, але ён выйграе за кошт канцэпцыі, бо там вось гэтая пашпартызацыя, гэта добрая ідэя была. Але калі мы пачалі пісаць матэрыял для «Пашпарту», то мы ўжо там, адтуль мы ўжо пераехалі у нікуды, і мы то здымалі недзе кропкі там у горадзе, то мы ігралі пэўны час на радыё 101,2, там былі такія памяшканні, якія мусілі яшчэ зрабіцца нейкімі не эфірнымі, а проста студыямі, там чымсьці яшчэ. Яно было закансерваванае, і там можна было рэпетаваць. Вось мы там рэпетавалі ў гэтым пыле, ў друзе. І вось там нарадзілася менавіта паветраны шар. Мы там сядзелі, было холадна, непрыемна, хацелася ад рэчаіснасці некуды ўцячы. І раз напісалася песня. Самі музыканты лічаць «Пашпарт грамадзяніна» не дужа ўдалым альбомам, хаця менавіта тут ужо працавала класная канцэпцыя. Пашпарты неіснуючай дзяржавы, грамадзянства, амаль як у лайбах, толькі ў беларускіх рэаліях сапраўднага эскапізму і ўнутранай эміграцыі. Радша у лютым, калі мне будзе ў ліпені халодна, калі ў натопе будзе мне самотна, глядзі, не забывайся на мяне. Спяванне песні пра каханне, каханне, спяванне песні пра каханне, каханне. Цікава, а ці падабаецца «Пашпарт грамадзяніна» вам? Пішыце ў каментарах, а я пакуль перайду да самага важнага і пераломнага моманту ў кар'еры НРМ. І спачатку будзе тэст на веды беларускай музыкі. Паспрабуйце адгадаць песню з 2 нот. Ну што, здагадаліся? Канешне, гэта галоўны хіт НРМ і песня, якую ведае кожны беларус. Ну, ці амаль кожны. Простенькая, але надзвычай хітовая песня, якая нарадзілася з жарту. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Вось эта атмасфера такого бясконцых таких сяброўскіх пікіровак паміж мной і Вольскім, напрыклад, яна была ўвесь час. Это потым перарасло ў тое, што паміж песнямі узніклі такія мініатюры, якія былі аднолькава каштоўныя з песнямі. І это все было імправізацыйна. Все это вынікала з нашых бясконцых размоваў па-за канцэртамі. Таму што калі едзеш на гастролі, у цябе звычайна 2, 3, 4 гадзіны в вельмі вузкай прасторы, і там можна альбо спаць в вельмі незручнай позе, як Вольскі казаў, в креветке. Это ён придумаў гэты тэрмін. Креветка альбо креветачнасць. Хацеў ездзіць, я не ведаю, в нейкіх люксусовых крэслах. Ну, карацей, ён хацеў, каб былі створаны нейкія іншыя умовы перасоўвання, нават па Беларусі. Вот эти 3 гадзіны в аўтамабілі ці в бусе, дзіка незручна. І потым все прызвычаіліся, і спрымалі гэта як частку гастроляў і як шчасце. Так, ты едзеш, і гэты тэрмін креветачнасць, я зараз згадаў, я яго не вымаўляў, напэўна, з тых часоў. Але ў гэты час нараджалася вялікая колькасць вось гэтых, такіх жартаў, якія потым перарасталі такія, это можна назваць зараз стендапам, такія імправізацыйныя стендапы. Так нараджаліся шмат якія замалёўкі для альбомаў, але і 3 чарапахі таксама. Ці ведаеце вы, што гэтая песня напісалася дзякуючы Ельцыну? Не? Ну дык вось. Усе носяцца, гавораць абсурд поўны і смяюцца. Звонку мы, магчыма, паходзілі на дурняў, але для нас гэта быў адзіны магчымы спосаб кантактавання. Так нарадзілася настройка барабанаў, магільны і нават песні некаторыя, тыя ж 3 чарапахі. Усё пачалося неяк у цягніку з таго, што мы пачалі парадыраваць Ельцына. Нібыта ён гаворыць: «Россия, понимаешь, зиждется на 3 китах. На 1 ките, на 2 ките и, понимаешь, на 3 ките». І мяне гэтая фраза неяк зачапіла. Потым усплыла ў галаве, так і пачала пісацца песня. 3 чарапахі зрабіліся імгненным хітом. Шукаць тут можна не толькі тэкставыя, але і музычныя крыніцы натхнення. Вось вам толькі некаторыя прыклады. I won't pay
ніхто і не хаваў гэтых вольных інтэрпрэтацый сусветнай польскай класікі, бо гэта песня жарт лёгкая, вясёлая і запамінальная. А вось з самім альбомам было нашмат больш складана. Пасля гэтага альбома ў Ганны ўзнікла ідэя, а чаму не запісацца ў Польшчы? Тым болей вось ёсць такі Рафал Трашакоўскі, ён кліпмейкер, і ён сказаў, я ведаю одну студыю. Яны пачалі перамаўляцца і вырашылі, што вось улетку можна прыехаць на студыю «Злота скала». Такая была промзонка на Марціна Каспшака, здаецца. І там была студыя, якая раней належала гурту Кобонг. Такі канцэптуальны метальны гурт польскі быў. Недоўга праіснаваў, но ён пакінуў такі сур'ёзны след у польскай музыцы. І мы туды прыехалі і там запісалі альбом з такімі праблемамі, цяжкасцямі, рознымі там непрыемнымі сітуацыямі, але запісалі. Там жа мы жылі ў такіх піянерскіх, лагерных піянерскіх умовах. І мы з Демідовічам паехалі да Лёніка Тарасевіча ў Валілы, мастака. І потым перадалі майстар у Менск там праз тых, хто ехаў. Бо мы вырашылі заставацца да басовішча ў Валілах. Ну, а там яны паслухалі. Ганна патэлефанавала, сказала, гэта правал, это не можа быць, не. А мы себе пераканалі, што это класны матэрыял, все добра. Ну, бывает такое у творчих людей. Да не, нормально. Да, не, это немагчыма, ні слова не разобрать, нічого. Это ідзе, ну, каша, какафу, не. Ну, а перед гэтым на коронацыі, як прыз, Саракваш нам, мы там выехали, все, і Саракваш нам зрабіў падарунок, бесплатный запись на моих студый. Я так, не будем, у Польши записываем, все классно. У Польши мы провалили это все. Не атрымалось, он бывает так, збег абставінаў. Ну, і мы пачалі ўрэшце записываться у Саракваша. У Саракваша быў плюс тое, што ён записываў бубны з таких электронна. Потым падмяняў сэмпламі і раўняў адразу. Бо у нас эта роўнасць бубнача, это была сур'ёзная праблема. А тут ён все параўняў і нормально. На это записали бас, а потым на это писали гітары, вокал. Урэшце рэшт, для таго часу это быў, ну, такі ўзровень нормальны. Потым ён любіў параіцца, прыносіў матэрыял, паслухайце як. Мы так, пагана, трэба так. Ну, я думаю, што ён спецыяльна, як у рэкляме ёсць такі падыход, што табе замаўляюць нейкі ролік рэклямовы, ты адразу зусім дрэнны прыносіш ролік, кошмар які, не, так не можа быць, трэба перарабіць. І тады ты перарабляеш, а у цябе ўжо ёсць лепшы. Ты прыносіш, о, класна. Ну, можа быць, Саракваш таксама так зрабіў, бо першы быў сапраўды страшна было все. Потым он зрабіў лепшы варыянт, ну, нормальны. Ну, і ўрэшце ён дасягнулі яшчэ лепшага. Тады гэта быў апошні момант, калі вы нарэшце ўкладаліся ў матэрыял. І всяго было значна болей, і подушки былі як сабакі. І калі я гэта ўсё прыгадаю, адразу плачу і цябе абдымаю. Гэта быў момант, вось, калі пачаўся раскол. Тады да менеджмента была запрошана жонка Лявона Вольскага, Аня Вольская. І ў яе было вельмі маштабнае, яна хацела такі маштабных дзеянняў. Мы тады, здаецца, былі прызнаны нейкай лепшым гуртом на рок-каранацыі, мы атрымалі першую рок-карону тады. В якасці аднаго з прызоў Гена Саракваш прапанаваў зрабіць нам запіс наступнага альбома. І мы адразу ж у яго запісалі 3 песні. Адна з іх дакладна чыстая светлая, і яшчэ нейкія 2 з альбома «Тры чарапахі» былі запісаны ў Гены. І я прыйшоў да хаты, шмат іх слухаў, і прыйшоў да высновы, што гэта не кепска. Былі запісаны гэтыя 3 песні, і я памятаю момант, і я стаю, і я кажу ўсім, слухайце, ну вот у нас ёсць магчымасць запісацца ў Саракваша. Мне здаецца, што гэты запіс не кепскі, что так может быть, что мы можем так записаться. Кажут, что вот ты вечно тебе больше за всех трэба. Вот мы вырашылі зрабіць масштабны нейкі жест, записаться в Abbey Road. Толькі трэба вот пазычыць грошы у нейкай фірмы. Ну і потым пачаўся дэмпінг. Спачатку высветлілася, што, канешне, паездка в Abbey Road просто немагчымая. Потым было нейкі зроблены дэмпінг на нейкую нямецкую студыю, да якой ужо типа можна было дацягнуцца. Я весь гэты час знаходзіўся в апазіцыі. Я кажу, вось ёсць простое вырашэнне. Давайте ім скарыстаемся. Ужо калі было, ну, як бы зразумела, што, па-мойму, не будзе, тады я паспрабаваў, ну, як мага эфектыўней дамовіцца з тым, што ўжо будзе. Была абрана гэтая «Злота скала», і я памятаю, як быў ажыццяўлён гэты запіс. Хлопцы прыехалі раней за мяне, яны там на этой студыі жылі, в вельмі таких спартанскіх умовах. Типа спалі на падлозе і харчаваліся в жабках. І гэта было не тая Польша, якая зараз. Яна была цалкам не такая комфортная, як зараз. Была іншая Польша. Я прыехаў значна пазней, літаральна на 2 дні, і ў мяне было часу толькі вось гэтыя 2 дні, каб все зразумець,
запісаць гітару і паехаць на гастролі з крыві. Зрабілі гэты запіс. Зараз, слухаючы яго, я разумею, што ён вельмі класны. Але нам падалося тады, што ён крывы, недасканалы, слабы. Мы вырашылі запісацца ў Гены Саракваша. Тыя 3 песні не перапісана проста ніводнага гука, проста іншы мікс быў зроблены, калі ўжо міксаваўся весь альбом, і быў запісаны вельмі хутка ўжо, вельмі хутка. Мы ўжо былі вельмі добра падрыхтаваныя. У нас уже стаяў за плячыма запіс поўны і шмат канцэртаў. Мы вельмі хутка запісалі альбом «Тры чарапахі». Калі выйшлі 3 чарапахі, здарыўся сапраўдны водападзел. Нехта абвінавачыў музыкантаў у апапсенні і крытыкаваў альбом. Больш за ўсіх тут, канешне, пастараўся галоўны беларускі таблоід «Наша Ніва». Вось вам цытатка. Мне здаецца, што Лявон Вольскі з дружбакамі Бураціны перабралі шмат і даўно. У чым ёсць альбом «Тры чарапахі», шмат у чым сцёбам. Час ад часу нават пуставатым, як тыя пракладкі без творчых крылцаў паміж песнямі. Яны нібыта надаюць цэламу той самай канцэптуальнасці, ліха на яе. Рэшта ж амаль уся суцэльная папса. Як вам узровень дыскурсу? Уражвае, праўда? Але і былі рэальна пазітыўныя рэцэнзіі. Напрыклад, галоўны рэдактар музыкальнай газеты Олег Клімаў наваліў музыкантам кампліментаў па самыя вушы. Ніводнай прахадной рэчы ў кантэксце ўсяго альбома мы ад НРМ не пачулі. Будь праца складзена выключна з песень, у ёй можна было падшукаць кампазіцыю, якая троху прайграе сваім суседзям, але тэкставыя звязкі нівеліруюць вось гэтую нібыта лепшасць-горшасць. Усе гэтыя спрэчкі музычных крытыкаў так і засталіся на паперы. Аўдыторыя НРМ сапраўды вельмі моцна пашырылася. 3 чарапахі атрымаліся вельмі хітовымі. Там ёсць і шыкоўная «Катуй-ратуй». І чыстая, светлая, з дужа арыгінальным кліпам у выкананні ўсё таго ж Анатоля Вечара. І коравая выбуховая ментальнасць. А якая ваша любимая песня з 3 чарапах? Напішыце ў каментарах топ-3 самых магутных хітоў з гэтага альбома, а пасля параўнаем нашы спісы. У той жа час пачаліся фотасесіі для беларускіх выданняў, і нават адбылася партнёрачка з Хьюга Босс. Я тады граў яшчэ ў гурце «Крыві». Дзіма Войцюшкевіч знайшоў у якасці спонсараў Хьюга Босс. І калі Аня шукала спонсараў, я сказал: «Ты звярніся да Хьюга Босса», сказал я. І Дзіма Войцюшкевіч мне дагэтуль не можа этого дараваць. Таму што Хьюга Босс тады пераключыўся з фінансавання «Крыві» на фінансаванне НРМ. І мы тады, это знакамітая фотосесія, дзе мы ў строях. Мы все в строях ад Хьюга Босс. Праблема была толькі з абуткам, тому што наш уласны абутак гэтым строем не адпавядаў, і мы мусілі там нешта браць з таго, што там было. Але я вам зараз раскажу вельмі парадаксальныя рэчы. І пачну вось з чаго. 3 чарапахі прадаваліся паўсюль. Дыстрыбуцыяй альбома займалася кампанія Бульба Рэкардс, якая распаўсюдзіла яго па ўсёй Беларусі. І гэта было б крута, калі б не было так сумна, бо грошай за продаж альбома музыканты не атрымалі. Пасля гэтага альбому была такая дыстрыбуцыя, што дзесьці ў гародні можна проста ў шапік, любы, стаіць шапік на вуліцы, дзе прадаюць дыскі, там ёсць 3 чарапахі і касета. А раней трэба было ехаць у філармонію альбо да Грышы, каля кавярні Сузор'я, і там толькі можна, у Менску, толькі там можна было набыць, ці ў сядзібу БНФ. А там пасля гэтага Бульба раскінула гэта паўсюль, і гэта ўжо была іншая ступень зусім. Праблема тое, што мы не атрымалі грошы проста з гэтага. Ну, невядома, як беларусы гавораць, тое на тое, можа, нейк. Але гэта яшчэ не ўсё. Менавіта 3 чарапахі сталі пачаткам канца класічнага НРМ. Перыяд, калі мы не сябравалі. Як просто, мы перасталі наведваць адзін аднаго, не віншавалі з днямі народзінаў, не прыязджалі на дні народзінаў, все это уже было так. Мы калегіяльна, без Лявона, вырашылі, што лепей бы нашымі справамі займаўся нехта іншы, не Аня. Гэта не было маё рашэнне, гэта было рашэнне хлопцаў. Але яно было ўспрынята як нейкі дэмарш, таму што Аня засталася менеджеркай іншых праектаў Лявона, займалася Лявонам, і досыць часта, як бы рэхам, як чалавек дасведчаны,
все роўна атрымлівалася, што яна менеджировала і нас. Хаця потым яна знайшла сабе замену, гэта быў Шаблінскі. Володя Шаблінскі, наш канцэртны менеджер, Аня яго знайшла, і ён яе замясціў. З гэтага моманту, я не магу, яшчэ раз скажу, я не ведаю, ці гэта было триггером, ці што, але пачаўся нейкі такі раскол. Лявон увесь час падаваў сігналы незадаволенасці намі, калектывам. Пасля трох чарапах выйшлі яшчэ 2 альбома. Магутны дом культуры, у якім былі сапраўды выбітныя песні. Адна з іх вельмі асабістая для Вольскага «Лёгкія-лёгкія». Мы амаль усё запісалі в этот дом культуры. Трэба было яшчэ нейкая кропка, каб была. І трэба было шукаць і знаходзіць. Мне быў не самы просты жыццёвы перыяд, бо мне бацька захварэў на анкалогіі і паступова ён сыходзіў. Мы ездзілі, наведвалі яго ў лякарню, бачылі, што это незваротны працэс. І нарадзілася песня сама сабой. І рыф, прычым, вось гэты пачатковы. Это такая нетыповая для мяне зусім гармонія, потым я, конечно, яшчэ выкарыстоўваю некалькі разоў. І рэфрэн таксама не зусім тыповы. Я адразу прынес яе цалкам, яна была гатова. Другая песня. Сумнае маё пакаленне, песня расчаравання, песня адчай. Маё пакаленне у цемры расло, цяпер яму цемра таксама святло. Альбом атрымаў шмат пазітыўных водгукаў, але і фактычна паставіў гурт на паўзу. На доме культуры ёсць цікавыя песні. Ёсць песні, якія, напрыклад, былі музычна цікавыя, але, на мой погляд, тэкстам сапсаваліся. Калі з'явіўся тэкст у песні «Вайна», яна стала такая звычайная. Бо пра эту вайну мы так і раней спявалі 100 разоў. Яшчэ адна такая крычалка пра вайну. Ёсць такі абсалютная FM песня такая. Мы прыйшлі на станцыю, вось там такое. Абсалютна, на мой погляд, яшчэ лепшы альбом, чым «Тры чарапахі», як для мяне. Па матэрыяле, па песнях, па гуку. Я заўсёды рыўную к этому ўсяму, таму што вось гэты гук я ствараў для сабе. Калі вы паслухаеце альбом «Гарадскіх», які з'явіўся праз год пасля Дома культуры, вы зразумееце, пра што я кажу. Гэта проста гэты самы гук. Я яго ствараў для сябе, каб запісаць свой сольны праект. У маёй галаве прыярытэты былі такія, што НРМ гэта нешта настолькі істотнае і крутое, што, канешне ж, мае ўласныя праекты гэта нешта бочнае. І лепей аддаць все, што ёсць НРМ. Што праўда, праз год пасля Дома культуры адбыўся яшчэ адзін вельмі цікавы рэліз. Трыб'ют і віза незалежнай рэспублікі Мроя з дужа нечаканымі каверамі. Там былі барысаўскія рэперы «Нестандартны варыянт». Зямны паламаны лёс, мой дух свабоды ў пылу, нясі мяне мой шар, як птушку крыл. Папсовы гурт «Краскі». Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Ці не толкай, і нават лепрыконсы. Напэўна, менавіта гэты трыб'ют сімвалічна паставіў НРМ на паўзу, і кожны пачаў займацца сваімі праектамі. Вольскі крамбамбуляй, Павлаў крыві гарадскімі і Пільпав. І толькі палітычныя падзеі ў Беларусі прымусілі Вольскага, Паўлава, Ляўкова і Дзімідовіча зноў пайсці ў студыю і запісаць альбом 06. Апошні лонгплэй класічным складам, напісаны пасля падзей на Кастрычніцкай плошы ў 2006 годзе. Альбом 06 гэта была цэлая прыгода. І вось тут ужо нарастала нежаданне Лявона гэтым займацца. Ён дэманстраваў яго ўсім сваім мова цела. Ён дэманстраваў, што ён не хоча гэтым займацца. У нас тады ўжо быў польскі менеджмент, была Яланта Кільян, яна займалася нашым гуртом. І яна знайшла, здаецца, праз швейцарскую амбасаду значную суму. Мы былі пастаянна ў раз'ездах тады. І паміж гэтымі раз'ездамі мы не стэлефаноўваліся, нават не сустракаліся. Тады адкрылася замежная карта,
И мы в Польше целые туры играли. И такие серьезные. Мы были на первых сторонках там и газеты «Выборчі», и там інших газеты. По першей программе записывали на Труйці концерт. Шмат у турах. Вот это были сапраўдныя туры. Часу проводили разом. И это было так иронично. Такі абарончы рэфлекс. Ну, такие ироничные зносіны, жартики, гумор. Ось. Калі мы вярталіся да хаты, то кожны займаўся сваім. Падзеі плошчы, калі мы там хадзілі, як і ўсе музыкі, прыходзілі туды часта, то пачалі нараджацца новыя тэмы. Ну, у мяне яшчэ в загашніку валялася шмат усяго, што там потым выкарысталася на гэтым. Я яшчэ думаў, можа быць, сольны нейкі рабіць альбом. Но потым, калі наша польская менеджерка Ёля сказала, што трэба рабіць альбом, тому што я знайшла грошы, тады я ўжо все это падаставаў з шуфляду, ну ладно, ты хай будзе так. Но там адчуваецца, што людей мало что яднае на этом альбоме, бо все такое, это як бы все абсолютно іншае. Але я не лічу, што это горшы альбом. Мне не прагучала белчова-на-белая подводная лодка, хаця мне здавалася, ну, быццам бы і нічога тэма, і все. Ну, такая она нейкая штучная атрымалася. Мы живем у подводной лодцы, дзяўчыны і хлопцы. Потом, да, есть такая песня «Забытая», ну, кепска саранжированная на той час, бо там такое необсяжное соло гитары просто, без якого, ну, теперь слухаешь, ну, не то, что можно было обойтись, а треба было обойтись на песне «Ніколі, Ніколі». Хочете играть соло, там, 24 такты, ну, и играйте, добре, нехай буде так. Let it be. Ну, альбом, калі ён завяршае дыскаграфію, то ён вельмі знакавы, таму што менавіта гэтым альбомам і трэба завяршыць гэтую небагатую, але досыць яскравую дыскаграфію Незалежнай Рэспублікі. На 06 это была больш праца. Такая, трэба зрабіць, вот зараз мы зробім. Там она была такая смешная і такая для мяне сумная, абсалютна такая нейкая абсурдовая гісторыя. Калі я сказаў Ляўкову, нам трэба арендаваць басовы комбік, каб все было, ну, як у людзей. І у нас ёсць бюджэт на гэта. Вось грошы, едзеце туды і туды, забіраеце комбік, прывозіце. Он, окей. І потым я прыходжу, кажу, што бас нейк гучыць так дзіўнавата. Вы што, не арендавалі комбік? Не, мне Сырыкваш паказаў, што ёсць сімулятор, і мы запісалі просто ў сімулятор комбіка. О, не. Ну, гэта уже, ну, такое было, такое стаўленне, што, ну, хай будзе так. Альбом атрымаўся няроўным і нават вымучаным, на тое былі свае прычыны. Але там ёсць і ўдалыя песні, якія б увайшлі ў The Best NRM. Напрыклад, «Менск і Мінск» пра традыцыйную беларускую амбівалентнасць. Падваенне асобы здымае нам дах. Дык няўжо ж нам ніколі не склеіць, не сшыць Менск і Мінск, дзве паловы сталічнай душы. Але было адчуванне, што ўдзельнікі гурта стаміліся адзін ад аднаго. І ў выніку ўсё гэта прывяло да сумных наступстваў. НРМ застаўся без свайго лідара і галоўнага сонграйтера Лявона Вольскага. Як гэта атрымалася? У музыкантаў свае версіі падзей. Таму давайте паслухаем кожную з іх. Без меня пачалі збірацца. Бо у мяне былі такія на той час такія всякія мятанні. Не падабалася тое, што мы хадзілі да Прыляскоўскай, і ён сказаў, іграйце канцэрты. Мы адразу кінуліся іграць тур, і я, можа, нам не іграць, можна нам пачакаць, можа, што тут не тое, мы што, радзіму прадалі хіба? Што вось нам дазволілі, і мы іграем. Астатнім это было все мои згрызоты. Сказали играть, давай играть. Что это такого? Ну, покуль можно, потом зноў будзе нельга. Давай играть, гроши трэба таксама. Ну, я так, ну, добра, поехали тады играть, там играем. И весь час мне сдавалось, что если вот не так. Это, конечно, было видать, что я... вот. И мне все это было вот так вельми неприемно, что вот так вот отбывается. Потом другие туры, ну что это все такое? Ну и потом отменились пару польских концертов. Потому что телефоновала наша менеджерка Ёля и сказала, ну ось ты можешь вырашаць, играть ці не играть, но я б не играл. Я говорю, ну тады не трэба. Ну, яны вырашылі, што я пачынаю адмаўляцца ад канцэрту. Я не ведаю, яны пачалі збірацца без мяне і напрацоўваць нейкі новы матэрыял. Для мяне это было абсолютно... Тая ж Ёля, яна приехала ў Менск и потрапила на репетицию. Она говорит, ты ведаешь, что она без тебя играет? Я говорю, что она играет? Проект некий. Ну, атрымалася так, что я даведаўся потым з прэсы, што яны будуць іграць на рок-каранацыі без мяне. І для мяне быў такі магутны шок. Адзін з самых магутных у жыцці, бо я разумеў, што так можа быць. Але до конца я себе пераконваў, што не, ну да этого дайсці наврад ці дойдуць. Хутчэй за ўсё, са мной нехто перад гэтым выйдзе на сувязь.
і паразмаўляем там, падумаем, што там і як. Можа быць, хай яны без мяне штосьці іграюць, па-іншаму назавецца. Ну, але ўсё адбылося не так, яны выйшлі, сыгралі. І гэта было зроблена, на мой погляд, досыць некарэктна ў тым сэнсе, што адбыўся 10-й год, плошча, хваля эміграцыі пачалася. Шмат каго пасадзілі тады таксама пасля гэтай плошчы. І тут у стык толькі пачаўся гэты год, рок-каранацыю таксама не трэба было, канешне, праводзіць. Но людзям не растлумачыш. Ідзе, што разынка этой каранацыі НРМ Звольскага будзе выступаць. Для народа это было, што там толькі не пісалі. Ну, это было зусім. Атрымалася, як атрымалася. Мне нават зараз нервова пра гэта ўзгадваць, як не дзіўна. Але, ну, так яны зрабілі. Это, у прынцыпе, іхнае права. Я лічу Лявона Вольскага на гэты момант велічэйшым беларускім музыкам. Это маё шчырае меркаванне. І мне ніхто не прыкладае тут цыгареты. Гэта маё уласнае шчырае меркаванне. І на момант сыхода Лявона ён быў безумоўным лідарам у калектыве. Нягледзячы на тое, што унёсак астатніх таксама быў вельмі заўважны. Калі у выніку таго, што будзе сказана пазней, вам падасца, што это не так, гэта ваша ўласная праблема, не мая. Яшчэ раз падкрэслю, я лічу Лявона Вольскага велічэйшым музыкам сучаснасці. Ягоны ўнёсак у беларускую музыку самы вялікі, чым усіх астатніх, усіх нас і ўсіх тых, хто быў перад намі. Я ніводнага разу за всю сваю кар'еру не пачуў ніводнага разу: «О, ты класна сыграў». Ніводнага разу. Я пачуў першы раз дома альбом «Дом культуры». Я патэлефанаваў Лявону і сказаў: «Мне здаецца, што это новы бастыён, што это нейкая новая вяршыня. Віншую цябе. Атрымалася». Мы размаўлялі на «вы». Мы, як мушкецёры, размаўлялі заўсёды на «вы». І замест таго, каб усміхнуць, сказаць: «Мне таксама падабаецца», я пачуў нешта кшталту: «Ну так, то бок адзіны чалавек, чыё меркаванне мне было істотна, гэта быў Лявон на гэты матэрыял. Бо больш ніхто в ім не разбіраўся в гэтым матэрыяле. Я чуў альбо «Гениально! Великолепно! Альбо «А що ви там бред какой-то робіце, рокі-шмокі, чым вы там займаецеся?» І, канешне ж, меркаванне Лявона для мяне было самае істотнае. І яго ніколі не было. Ён ніколі не сказаў: «Ну ты вот здесь не дацягнуў, напрыклад, хаця б так». Альбо «Ну, сыграў класна». Не, такого ніколі не было. Заўсёды было нейкая канстатацыя, типа, ну, сыгралі і сыгралі, запісалі і запісалі. У яго нават была такі тэрмін «клепанулі», типа склепалі. Прэтэнзіі, але сутнасць была такая: нейкая дзікая незадаволенасць намі ўсімі. І я памятаю, што ў мяне гэта адзіная мая памылка, што ў мяне таксама нарастал нейкі такі ўнутрэнні: «Ну што ты ад нас хочаш? Разумееш, ну што мы можам яшчэ зрабіць? Ну мы же табе аддалі нашы жыцці, вось, мы же все паклалі, каб, ты же галоўная зорка, а мы сайдмены. Што яшчэ мы можам зрабіць?» Внутры калектыва, калі зачыняліся дзверы, мы былі такія блізкія сябры, прыяцелі, і ніякай іерархіі не было. Але навонку яна весь час як бы стваралася, што вот ёсць нейкая галоўная зорка і нейкія сайдмены. І вось гэтая дыстанцыя, яна нейкая была уже такая відавочная. Вось уже канцэрт в рэактары адбываўся ва ўмовах, такой просто, это было як бы рок-гурт НРМ і асобна Лявон Вольскі. Пасля этого канцэрта мы больш ніводнага разу не смаглі паразмаўляць з Лявоном. Ніхто з нас. Я бачыў, што Юрась Левкоў з ім пару раз размаўляў. Але пры сустрэчах у нейкіх амбасадах амерыканскіх яны просто пра нешта размаўлялі. Ні я, ні Алесіс больш ніводнага разу з ім не паразмаўлялі. То бок гэта выглядала так, што датэлефанавацца было немагчыма. Функцыя гэта была датэлефанавацца да Лявона ускладзена на Алесіса, і ён спрабаваў да яго датэлефанавацца і нават спрабаваў яго падлавіць пад пад'езд. Нешта такое. І не размаўлялі мы
з ініцыятывы Лявона. То бок ён проста сышоў, не сказаўшы, не выказаўшы сваіх прэтэнзій. Ну, я б на їхнім місці змінив би назву, бо вони думали, як і змрою тоді. Все, ні, ми не будемо міняти. Ну, як тільки ми поміняли, це дало зовсім удихнуло інше життя в ці 3 літери. То ж саме треба було без мене. Ну, я ж писав більшість музичного текстового матеріалу. Ну, треба було міняти. Со мною треба було узгоднити. Я б, може бути, дозволив би виконувати пісні. Хай би вони грали, але треба було обумовити все це на початку. Не викликає ніяких відгуків. То бок, для мене, наверное, то, що було тоді. То, що тепер ця назва використовується, ну, так легкий сум. Такий легкий сум, легкий горечь. Більше такого нічого. Злості ніякої там. То, що я буду помстити, да я вам устрою, ну, який сенс. І так ми всі живемо в таких умовах, і жили тоді. Що це глупо починати тут які там розборки. Ну і у моїй голові було, ну, напевно, треба неяк назвати гурт, некий, у 3, по-іншому. Написати некий матеріал і грати іншим гуртом. Ось. Ну і єдине, що я внутрі нас 2 обвестив конкурс на назву. Як же ми назовемо цей новий гурт? Сярод гумористичных был НРМ «Бля». «Бля» — это без Лявона. И тут мне телефонуе Алесіс, таки натхнённый, и не слухаючи моих ніяких словаў, ніяких, вот, щоб я не збив його з думки, каже: «А ведаєш, як буде називатися наш новий гурт? А він буде називатися НРМ». Я кажу: «НРМ «Бля»?» І він каже: «Ні, НРМ». Я кажу: «В сенсі? Як це може наш гурт називатися НРМ?» Він каже: «А ось, послухай». І починає мені розказувати ідеологію гурта, що ось гурт, з якого сиходить один чоловік. Але вся ідея, вся телега гурта, вся ідеологія, вся легенда гурта застається, а один чоловік сиходить по незрозумілих причинах. І чому ми мусимо переназиватися? Ми ж Лявона не выганяли, мы нічога не міняли. Гэта ягоная ўласная ініцыятыва. Мало таго, калі ён захоча вярнуцца, то дзверы адчынены, ну, калі ласка. Ён просто сам знік. І вось гэты довад падаўся мне вельмі моцным. Адзінае, што нас трымае разам, нас 3, а да этого нас 4, нас трымала менавіта НРМ. Бо больш няма ніякіх повадаў нам быць разам. У выніку Лявон Вольскі заняўся сольнай кар'ерай крамбамбуляй, а НРМ ужо без яго запісалі альбом ДПБЧ, які атрымаў шмат крытычных водгукаў у прэсе. Вось вам цытата. Сэнсы, думкі і памкненні цяперашняга НРМ закладзены ў 2 нумарах. Умела сканструяванай мроі з уступам адсылкай да старой творчасці. Ностальгия, паранойя, я тебе с тобой пораўноваю. Мроя моя, где же ты, здесь иная. Ды развітальныя ДПБЧ. Шукаю себе, стиская скрони. Хочет ты полететь просто насустрач власному лёсу. Астатні матэрыял збольшага прахадны. У хрусці папалам чарговы раз абыгрываецца трывіяльная фраза. Лёс склаўся так, што грусти пополам. У нектары прыгнятае стомлены вакал Алезіса. Душа наполняется, як чырвоным вином. Трек на далоні, дык наогул узяты з рэпертуара гурта гарадскія 10гадовай даўніны. А народная кузнечка падаецца зусім не абавязковай і наогул недарэчнай у кантэксце НРМ. Цікава, што саундам гэтага альбома займаўся сам Павлоў. Як вы лічыце, ці атрымалася ў яго? Так у меня было такое ўражанне, што просто не слухали. Ці просто не зразумелі. Ну, галоўная хіба была адсутнасць Лявона. Это была галоўная хіба. Але для мяне яшчэ галоўнай хібай было то, што я зміксаваў гэты альбом сам. Я быў нейкім адчаі і не хацеў аддаваць это на аутсорс. Мне здавалася, што ўсе людзі, якім я мог это аддаць,
не разумеюць маіх ідзеяў, не разумеюць, што я хочу сказаць, а галоўнае, што вельмі крытычна ставіцца да сітуацыі. І таму я вырашыў, што я зраблю гэта сам. І гэта была, канешне, памылка. Я, уласна, лічу гэты альбом вельмі ўдалым. Без конца, яшчэ цэлы месяц, гэта сцюжа. Пасля ўсіх гэтых гісторый і падзей НРМ у класічным складзе сабраўся толькі аднойчы. У 2020 годзе па ініцыятыве Вольскага музыканты сустрэліся ў студыі і зайгралі 3 чарапахі. Вось як гэта было. Ну, мы з Янай падумалі, што вось ён гэты момант, калі можна зноў зрабіць кароткі, маленькі, проста хвілінны рэюніён дзеля таго, каб падтрымаць беларускі народ. Але, на мой погляд, я не ведаю, можа быць, пасля выпуска хто-небудзь аспрэчыць, я толькі буду рады. На мой погляд, яно не зграла. На мой погляд, не адбылося такога розгаласу, каб народ стаў, сказаў, вот нават яны сабраліся, гэтыя пасвараныя на смерць людзі, каб мы дык пайшлі ж тады крушыць адміністрацыю. Такого не адбылося нічога. Ну, і нам здалося, што можна нават малымі сродкамі проста там прыехаць на студыю, на iPhone запісаць гэта ўсё. Но народ прызвычаіўся, напэўна, ўжо да нейкіх нармальнай якасці студыйнага запісу. І тое, што мы запісалі, ну, все сыгралі кепскавата, трэба сказаць. У басіста была там 5- ці 6-струнная гітара, якая толькі і была на той студыі, а ён ніколі не іграў на 5-6, ён заўсёды на класічнай 4-струннай іграў. Ну, гітарысту там крыху не давалася штосьці на пачатку, мы некалькі разоў перапісвалі, але, ну, ўрэшце, ўсё роўна так не вельмі ўпэўнена зграна, таму што нерваваліся, напэўна, ўсе. Нерваваліся і таму, што мы сабраліся пасля этого даўжэзнага перапынку, і таму, што на вуліцах уже летні танкі былі. Ехала вайсковая тэхніка, там ехалі нейкія з аўтаматамі людзі, і вот ты едзеш на студыю, ты глядзіш на ўсё гэта, ну ясна, што не на месцы, там душа і сэрца знаходзіцца, ты на ўсё ты глядзіш, і думаеш, ну трэба ўсё роўна, трэба это зрабіць. Ну, на мой погляд, не спрацавала, на жаль. Это не Лявон патэлефанаваў, але ад Лявона нехта патэлефанаваў. Я тады всех хутка сабраў, мы яшчэ баяліся, што нас па дарозе там пераймуць неяк. Як высветлілася, за намі не сачылі праз тэлефоны, але нам здавалася, што могуць. Там мы павіталіся, не цёпла па-сяброўску, але павіталіся нармальна і выканалі песню «Тры чарапахі» як жэст перад навалай, што мы аб'ядноўваемся. І вам таксама трэба аб'яднацца. Ну, нельга заракацца ніколі, проста не і ўсё. Для мяне зараз гэта не мае ніякага сэнсу. Ну, можа быць, будзе такі час, калі ты займее нейкі сэнс. Калі так здарыцца, зноў жа ж я буду толькі рады. Можа быць, на адзін канцэрт ці два і варта было б, ну, это трэба глядзець па сітуацыі, па абставінах. Калі будзе такая сітуацыя, як цяпер, яна будзе працягвацца, в этом сэнсу ніякага няма. Калі яна будзе мяняцца ў пазітыўны бок, і трэба будзе зноў дапамагчы беларускаму народу, нарэшце, даць яму там нейкія пазітыўныя эмоцыі, то хто ведае, чаму не. Ці калі ад гэтага будзе залежаць жыццё чалавека, напрыклад. Зараз Паўлаў, Ляўкоў і Дземідовіч рыхтуюць новы альбом НРМ. У тваёй праграме будзе сказана, як будзе называцца альбом насамрэч. Альбом будзе называцца «Кропка». Але графічна гэта будзе проста тыпаграфская кропка. Гэтая ідзея не мая, я называў альбом апошні, калі апісваў Вове Цеслеру, я папрасіў яго зрабіць вокладку на Кіпры. І ён зрабіў, прынёс і абгрунтаваў. І там в цэнтры была кропка. І ён сказаў, ну, кропка, гэта ж і ёсць апошні. Кропка. Гэта вырашыў не я, гэта вырашыў Вова Цеслер. І я в гэтым сэнсе падпарадкуюся майму вялікаму суайчынніку і канцэптуалісту. Сапраўдная кропка? І ці атрымаецца ў музыкантаў здзівіць публіку? Цікавыя пытанні, на якія пакуль адказу няма. Але вы можаце паразважаць на гэты конт у каментарах, а я дадам. Гурт НРМ сапраўды стаў сімвалам цэлай эпохі. Гэтыя песні натхнялі і працягваюць натхняць беларусаў. І калі б існавала заля беларускага року, незалежная рэспубліка Мроя была б там на самым відным месцы. А вы як лічыце?
Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася і вы хочаце падтрымаць канал, то можаце зрабіць гэта праз сервіс Buy Me Coffee. А я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве. Ha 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 ha.